Вітаю, сябры! Вы на ладным перакладзе добрага канала. І сёння мы размаўляем пра працу ды работу. Я разумею, што пра іх не надта хочацца думаць часцей за ўсё, але ж даводзіцца. А пытанне пра іх задаў адзін наш суразмоўца. Салют, шаноўны Алексей! Па вашай замове пачынаем. Калі казаць надта ўвогуле, то праца гэта працэс, нават сугучна. Труд па-расійску. А работа, як кажуць, яна паўсюль работа. Гэтыя словы звычайна ўжываюцца як сінонімы з перавагай да слова праца, вядома, ў беларускай мове. Амаль любую стваральную дзейнасць можна назваць і працай, і работай. Фізічная праца – фізічная работа. Разумовая праца – разумовая работа. Хадзіць на працу, хадзіць на работу. Але абмежаванні ёсць, і іх трэба запомніць. Не так многа, не палохайцеся. Пачнем з работы. Выключна гэта слово ўжываецца ў спалучэннях кшталту палявыя работы, будаўнічыя работы, унутраныя работы і гэтак далей. Заўважце, у множным ліку заўсёды. Другі выпадак, калі размова пра круг заняткаў ці абавязкаў. Тут работа як справа. Чулі ж такое ганарлівае? Не трэба дзякаваць, гэта мая работа. Альбо так, работа амаль завершаная. Ці домашняя работа. Гэта ўжо пра абавязкі школьнікаў. Далей, слова «работа» абазначае асаблівасці ці якасці створанага. Напрыклад, посуд ганчарнай работы. Ці веб-дызайн дасканалай работы. І яшчэ, калі маецца на ўвазе дзейнасць нечага рухомага, органаў, механізмаў, работа сэрца, работа рухавікоў і гэтак далей. Хаця у некаторых артыкулах сустракаецца і праца сэрца, праца рухавікоў. Цяпер пра слова «праца». Тут усяго адно абмежаванне. Зборнік навуковых артыкулаў будзе мець найменне працай у множным ліку. Працы кафедры мовазнаўства. Вось і ўсё. 4 выпадкі выключнага ўжывання слова «работа» і ўсяго адзін «праца». У астатніх пішыце і кажыце так, як вам дыктуе кантэкст. Але ўсё ж мы, беларусы, аддаем перавагу слову «праца», калі паўстае такі выбар. І прыметнікі з дзеепрыметнікамі з намі сугучныя. Працоўны стаж, працоўная кніжка, працоўныя ці непрацоўныя прыбыткі, апрацаваны мармур. А зараз прыказкі і прымаўкі замест дэсерту. Думай з вечара, а працуй з рання. І моя любімая. У Бога дзён многа, паробім. А на сёння ўсё. Плёну і працоўнага настрою ўсім. З вамі, як заўсёды, была ваша воля у ладным перакладзе на добрым канале. Бывайце!